Будаўніцтва новых вытворчых аб'ектаў, бясплатнае харчаванне навучэнцаў і ахоўныя мерапрыемствы ў аграпрамысловым комплексе. Сёння ў Гомелі прайшоў брыфінг, прысвечаны вынікам рэалізацыі дзяржаўнай праграмы па ліквідацыі наступстваў катастрофы на ЧАЭС. Зараз у Беларусі рэалізуецца шостая дзяржпраграма. Прычым, калі першыя чатыры былі накіраваны на адраджэнне пацярпелых тэрыторый, то дзве апошнія на іх сацыяльна-эканамічнае развіццё. Пры гэтым за апошнія 8 гадоў на выплату кампенсацыі, прадастаўленне ільгот у Гомельскай вобласці было выдаткавана больш як 650 мільёнаў рублёў. Трэць гэтай сумы накіравана на бясплатнае харчаванне навучэнцаў. Яшчэ каля 460 мільёнаў выдаткавана на сацыяльна-эканамічнае развіццё раёнаў, у тым ліку жыллёвае будаўніцтва, газіфікацыю, водазабеспячэнне. Сярод прыярытэтаў інвесціравання мерапрыемствы, якія непасрэдна ўплываюць на эканоміку рэгіёнаў. У прыватнасці размова ідзе аб будаўніцтве аб'ектаў сельскагаспадарчага прызначэння, перш за ўсё сучасных жывёлагадоўчых комплексаў. Пры гэтым асаблівая ўвага надаецца правядзенню ахоўных мерапрыемстваў, што садзейнічае атрыманню нарматыўна чыстай прадукцыі. Любой прадукт, который мы выращиваем, он абсалютна безопасен. Для нас это не только здоровье, но и это экономика. Потому что, понимаете, если где-то проскочит у нас грязная продукция, это будет большой экономический урон для Гомельской области. Мы и так являемся пострадавшими, а для нас это будет удар. Поэтому этой теме поставлена, скажем так, самая жесткая система безопасности в мире. Мы общаемся с нашими коллегами с Японии, с России, с Украины, в странах Европейского Союза, Германии, Италии. Такого жесткого норматива, как у нас, нет в мире нигде.